Гэта вельмі блізкая гісторыя. Гэта гісторыя кожнай сям'і, кожнай амаль сям'і праваслаўнай на Падляшчы, на Беласточчыне. Яна ёсць запісана, можна сказаць, у генах нашых. Бо на аповесцях, маё пакаленне на аповесцях сведкаў бежанства 15-го году выхавалася, можна сказаць. Мае дзяды, прадзеды аб гэтым гаварылі. Гэта была галоўная іх аповесць. Не аповесць другой вайны, скажам, але менавіта гэтай першай вайны і бежанства. Бежанцамі, апрача цывільнага насельніцтва, было таксама праваслаўнае духавенства. Яно гэтая гора разам дзяліла са сваімі прыхажанамі. Часта духавенства было так, як тут у кніжцы, напрыклад, апісаны лёс отца Яна Хлябцевіча з Клейнік, або отца Пётра Єленецька з Дмітравіч. Яны часта ад самого пачатку былі з прыхажанамі, і яны стараліся ім тоже... Może, żeby nie zapomnieć tutaj, bo oczywiście ja nie będę mówił... I w następnych relacjach kadrach my widzimy, że w ten spis on uchlucił, literalnie wszystko.